Пакистанскія рэкрутынгавыя агентствы пачалі актыўна шукаць працаўнікоў у Беларусь. Журналістка сайту belsat.eu Ганна Калтыгіна пазнаёмілася з пасадамі і заробкамі, якія абяцаюць пакистанцам у Беларусі. На сайце федэральнага рэгулятара Пакістану Бюро ў справе эміграцыі і замежнай занятасці размешчана больш за 240 вакансіяў у Беларусі. Пакістанцам абяцаюць жытло, харчаванне, медычнае абслугоўванне, страхоўку і транспарт за кошт працадаўцы, але авіябілет у Беларусь за свой кошт. За працу мулярам, памочнікам муляра, машыністам пагрузчыка, экскаватара ці бульдозера пакістанцам прапаноўваюць ад 1700 до 2300 беларускіх рублёў. Для некваліфікаваных рабочых з Пакістану ёсць вакансіі з заробкам ад 1500 до 1800 рублёў. Большыя заробкі каля 3500 рублёў прапаноўваюць нібыта за збор крамных васкоў і наклейванне этыкетак. Пры гэтым сярэдні заробак у Пакістане 290 беларускіх рублёў у пераліку. Больш падрабязна пра рэкрутацыю пакістанцаў у Беларусь чытайце на нашым сайце ў артыкуле «Ад беларускіх Альпаў да брамы ў Еўропу. Хто і як прадае Беларусь пакістанцам».